Вас вітає інформаційна служба телеканала МКТБ. Я Олеся Ушакова. У ефірі новини час мясцовый і галоўнае сёння. Ацаніць ситуацию на месцах. На Міншчыне працягваюцца сустрэчы кіраўніцтва сталічнай вобласці, структурных падраздзяленняў з працоўнымі калектывамі і насельніцтвам. Узнагароды за майстэрства і любоў да зямлі. У гаспадарцы «Усход Агра» ушанавалі лепшых удзельнікаў сёлетняга жніва. У першую нядзелю жніўня сваё прафесійнае свята адзначаюць супрацоўнікі беларускай чыгункі. Ацаніць ситуацию на месцах. На Міншчыне працягваюцца сустрэчы кіраўніцтва сталічнай вобласці, структурных падраздзяленняў з працоўнымі калектывамі і насельніцтвам. Кіруючы справамі аблвыканкаму Владзімір Гурыновіч на днях наведаў керамічны завод у гарадскім пасёлку Радашковічы. Падчас сустрэчы з працаўнікамі прадпрыемства ён праінфармаваў прысутных пра найбольш актуальныя пытанні сацыяльна-эканамічнага развіцця нашай вобласці. Гэта развіццё гарадоў-спадарожнікаў, адкрыццё новых школ і дзіцячых садкоў, стварэнне новых працоўных месцаў, будаўніцтва жылля, у тым ліку арэнднага, і добраўпарадкаванне населенных пунктаў. Конечно, больше половины жилья у нас строится в Минском районе. И надо сказать, что жилье у нас строится 60 с лишним процентов, по-моему, 68% индивидуального жилья от всего объема жилья в квадратных метрах. Ну, а цифра, которая, это, если брать квадратные метры, то больше 1 миллиона квадратных метров ежегодно строится в Минской области жилья. Это очень высокая цифра, и показатель, конечно, превышает другие области достаточно значительно. Хотя в то же время нет у Минской области своего столичного центра, но вот наши такие центры важные, как Молодечно, Солигорск, Борисов, Слуцк, Жодино, Минский район особенно. Таксама былі закрануты тэмы сітуацыі з коронавірусам у Беларусі, развіцця сельскай гаспадаркі і вядучых прамысловых прадпрыемстваў нашай краіны. Кожны з удзельнікаў сустрэчы мог задаць Владзіміру Гурыновічу хвалюючыя пытанні і атрымаць на іх адказы з першых вуснаў ці праз адказных асоб. Узнагароды за майстэрства і любоў да зямлі ў гаспадарцы «Усход Агра» ушанавалі лепшых удзельнікаў сёлетняга жніва. Пра тых, хто клапоціцца аб харчовай бяспецы нашай краіны, у рэпартажы Аллы Маркелавай. Надвор'е сёлета для уборкі нібы па заказу для ўсіх. Нават у Іллін дзень было сонечна і ў меру прахалодна. А калі яшчэ і ураджайнасць нядрэнная, дык і на малоты сябе чакаць не прымусяць. Ва ўсходзе Агра ўжо 2 вадзіцелі. Юрый Рамановскі і Леонид Пшэннік перавезлі больш чым па 1000 тонн зерня. А камбайнавы экіпаж у складзе Александра Купрыяна і Вячаслава Рамановскага таксама перайшоў гэты паказчык, толькі па намалотах. Урожайность хорошая по сравнению с прошлым годом. Вот. Ну, убирать. Всяко убирали, привыкши. И полеглица, и где стоять. Убираем все. Стараемся без потерь. Это моя вторая уборка. В обязанности помощника входит там, техническое обслуживание, помощь, там, почистить, помазать все, так сказать, ходовые механизмы. Ну и в основном все. Смотреть, чтобы не было потерь зерновых. Ва ўсходзе Агра ўсе палявыя кампаніі вяскоўцы заўсёды пачынаюць у ліку першых у раёне. Землі пясчаныя і патрэбна не ўпусціць час, каб не спазніцца з усімі тэхналагічнымі працэсамі. У гаспадарцы ўбрана больш чым 30% ад пасеянага кліна. Ураджайнасць па сёлетнім годзе таксама нядрэнная, 45 цэнтнераў з гектара. Неўзабаве 1000-ны рубеж пяройдзе і экіпаж Максіма Бекіша. За сумленную працу падзякавалі ўсім хлебаробам прадстаўнікі райвыканкама, гаспадаркі і прафсаюза. Основные вопросы, которые мы контролируем, мониторим, вместе с нанимателями решаем, они, я считаю, самое главное. Это создание нормальных, хороших условий всем участникам жатвы для высокопроизводительного труда. Вопросы оплаты труда, охраны труда, условий соревнования, значит, питания, ну и так далее. Все и большие, и мелкие бытовые вопросы находятся в поле зрения нашей профсоюзной организации. Асабліва адпачываць падчас жніва нікому не выпадае, але выступленне народнага фальклорнага ансамбля «Маркаўчанка» падаравала хлебаробам пару прыемных хвілін. Гучалі песні пра родную вёску і тых, хто ёй адданы душой і сэрцам з маленства. А з добрым настроем і любая работа, як вядома, спорыцца лепш. Алла Маркелава, Алексей Андреевский, МКТВ.
Центральная комиссия Республики Беларусь по выборах и проведению республиканских референдумов информует об мобильном додатку «Голосую», який почал свою працу с 24 липеня. Додаток допомагает доведаться адрес своего участку и контактный телефон участковой выборчей комиссии, вывучить биографию кандидату у президента Республики Беларусь, а так само знайомиться з офіційними новинами бягучей выборчей кампании. Прикладание створено для використання на платформах Android и iOS. Акрамя того, сервис доступны и користальникам компьютеру для отримання информации специально распрацаваны раздел на сайте Минского городского комитета БРСМ. Датэрміновае галасаванне на выборах президента Республики Беларусь пройдзе з 4 по 8 жніўня уключна. Грамадзяне, якія будуць адсутнічаць у дзень правядзення выбораў па месцы свайго жыхарства 9 жніўня, могуць прагаласаваць раней. Парадак арганізацыі датэрміновага галасавання праводзіцца з 10 до 14 гадзін і 16 до 19 гадзін у прысутнасці не менш як 2 членаў участковай камісіі. Пры атрыманні бюлетэня выбаршчык уласнаручна распісваецца ў спісе грамадзян, якія маюць права ўдзельнічаць у выбарах, і паказвае дату датэрміновага галасавання. Выбаршчык ва ўмовах, якія выключаюць кантроль за яго волевыяўленнем, запаўняе ў памяшканні участковай камісіі бюлетэнь і апускае яго ў пячатаную скрыню для галасавання. Датэрміновае галасаванне не праводзіцца на участках, утвораных у санаторыях, прафілакторыях, дамах адпачынку, бальніцах і іншых арганізацыях аховы здароўя, якія аказваюць медыцынскую дапамогу ў стацыянарных умовах. На выбары президента Республики Беларусь будут працаваць 5767 участкаў для галасавання, у тым ліку 44 за межамі краіны. Нагадаем, выборы адбудуцца 9 жніўня 2020 года. У першую нядзелю жніўня свое прафесійнае свята адзначылі супрацоўнікі беларускай чыгункі. Першым у краіне горадам, дзе з'явіўся чыгуначны рух, стаў Гродно ў далёкім 1862 годзе. Супрацоўнікі сталёвых магістралей унеслі значны ўклад у развіццё прамысловасці і сельскай гаспадаркі Беларусі. Дзень чыгуначніка – адзін з самых сталых прафесійных святаў. Калектыў беларускай чыгункі складаецца са 110 тысяч чалавек. Сталёвая інфраструктура, сучасная, добраразвітая транспартная сістэма працягласцю 5500 кіламетраў. Гэта зручны, а часам бадай што і адзіны спосаб дастаўкі пасажыраў і грузаў. У Малодзечынскім раёне чыгуначная галіна складаецца з 5 асобных адзінак: станцыя Маладзечна, дыстанцыя пуці, дыстанцыя сігналізацыі сувязі, рэфрыжэратарнае вагоннае дэпо і лакаматыўнае дэпо. За кожнай паслугай чыгуначнай сферы стаяць прафесіяналы сваёй справы, машыністы, дыспетчары і праваднікі. У агульным больш за 2000 супрацоўнікаў. У сетцы крамаў «Добраном» і дыскаунтер «Копеечка» папаўнення. Юбілейны 500-й магазин гандлёвай сеткі адкрыўся ў Маладзечні на вуліцы Віленская. «Копеечка» прапануе вялікі асартымент тавараў па зніжаных цэнах. Падрабязнасці ў нашым сюжэце. Вулица Віленская, 12. Адрес нового дискаунтера «Копеечка» у Маладзечне. Широкі ассортимент товаров и доступные цены – это основные принципы работы дискаунтера. Новая крама стала для гандлёвой сетки юбилейной, 500-й у республицы. Поздравляю вас всех с открытием. Ура! Ну и по традиции сектор, пожалуйста, перерезайте ленточку. Маладзечна на самом деле в этом плане везунчик. Уже второй раз за буквально полгода он становится претендентом на то, чтобы открывать наши юбилейные магазины. Всего лишь полгода назад мы открыли наш 400-й магазин, знакомый уже покупателям, на улице Притыцкого, 27. Вот. И всего лишь за полгода мы приросли на 100 магазинов, и это уже наш юбилейный 500-й. Дыскаунтеры «Копеечка» покупники по ўсёй Беларуси ведаюць и любяць за вялікі выбор товаров и доступные цены. Сакрэты поспеху гандлёвая сетка не хавае. Стаўку робяць перш за ўсё на якасць прадукцыі. «Копеечка» супрацоўнічае толькі з надзейнымі пастаўшчыкамі і праверанымі айчыннымі вытворцамі. Да таго ж, дыскаунтер «Копеечка» – гэта заўсёды даступныя цэны. Не трэба чакаць зніжак і распродажаў. Тут нізкія цэны дзейнічаюць заўсёды. Общей концепцией магазина является постоянно низкие цены на весь ассортимент продуктов. Будь то бакалейная категория, будь то непродовольственная категория или всем знакомые товары повседневного спроса, такие как молоко и хлеб. Жыхары гэтага раёна горада прызнаюцца, прадуктовага магазина ім сапраўды не хапала. Цяпер купляць усё неабходнае можна побач з домам. Яшчэ адзін плюс – махчимость сэкономить. Да, магазин нужен. Здесь продуктовых как бы маловато. Очень удобно, что дорогу не надо переходить.
Будете сюда ходить за покупками? Будем ходить. Очень хороший магазин, особенно для меня, когда я тут рядом с домом, это очень-очень хороший. Хороший для пенсионеров. Всем мы довольны, всем мы рады. У дыскаунтерах «Копеечка» есть усё необходное. Широкий выбор мясной и молочной продукции, кондитерские вырабы, бакалея, заўсёды свежая гародніна і садавіна і многое іншае. Працуюць тут по прынцыпе «усё для любімага пакупніка», гарантуюць ветлівае і хуткае абслугоўванне, каб кожны, хто ўжо рабіў тут пакупкі, абавязкова захацеў вярнуцца. Я надеюсь только на хорошую перспективу. Покупатель идет, покупателю нравится, отзывы очень хорошие. Мы будем работать только для покупателя, будем спрашивать мнение его и будем работать только для него. Адрес нового дыскаунтера «Копеечка» у Маладзечні, вуліца Віленская, 12. На гэтым выпуск завершаны. Наступны агляд падзей у сераду 5 жніўня. Наперадзе прагноз надвор'я, не пераключайцеся. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры.